Ну, я одразу ж і даю слово. Олександр Голоско, коли ласка. Ой, Алексей, пробачьте, коли ласка, пробачьте. Я много говорить не буду, бо многие люди еще скажут много добрых слов. Я только попрошу одного, что прими, Господи, душу раба Твоего Михася с усими его грехами, вольными и невольными. Царство небесное. Дякую, господар Олексій. Спадарыня Людмила Дицевич склала верш памяти Михася Константиновича Мицкевича. Коли ласка, прочитайте свой твор. Дорогі сябри, я серцем і душою завжди з Білорусі. Серцем і душою я була і я ёсць сям'ёю Міцкевічаў. І серцем і душою пісаўся мой верш на светлую памяць у той жальны дзень, калі Михась Константинович перайшоў у іншае жыццё. Михасёвая знічка. Одлетела у вырай душа сына колоса, михатёвая знічка скатилася ў дол, і галосіць зямля немым жаласным голасам і збірае крыштальныя слёзы ў прыпол. 94 гадочкі згарнулі крыла ў моцных жыццёвы натхнёны палёт. Званы сэрца ў вогненнай скрусе заснулі і спынілі жыцця непаўторнага ход. Мікалаеўшчына продкам голасаў плача, і ласток, і альбуць, і акенчыцы з ёй, дзе дубы і крынічкі, як вехі юначыя, спавялі Беларусь знакамітай сям'ёй. Сіратліва дамок спадара выглядае, і музей бацькаў вокны завесіў жальбой, а краіна паэтава сына натхняе эпіграмаў наткаць сатырычны сувой. А дзетва і студэнты сустрэчу чакаюць эксклюзіўных былін радавога гнязда. Дзеці, ўнукі і праўнукі клічуць, гукаюць, кулінарных смакотаў любові спазнаць. Толькі вечнасці брама забрала нашчадка, і малодшы, апошнім, пайшоў у свой шлях, каб дапоўніць сузор'е пяснярскіх пачаткаў і ўквеціць імя сваё в слаўных вяках. Светлая памяць, вечная памяць, прыміце мяне.